Я Міхалап Цімафей, вучань 10 класа Дзяржаўнай установы адукацыі сярэдняя школа нумар 35 горада Бабруйска імя Паўла Іванавіча Батава. Прачытаю верш Уладзіміра Караткевіча «Спадарожніку зямлі». Шэпчуць лісцем пажоўклым таполі, зоры робяць за кругам круг. Я не бачыў цябе ніколі, мой маленькі нябесны друг. Узыдзі, мая зорка срэбная, над абшарамі нашых бароў. У людзей жа на сёмым небе не было ніколі сяброў. Не да неба ляцела іх сэрца, а да ніў сваёй стараны. Усе яны зямныя да смерці, але ты хіба не зямны? Тут прыпала табе нарадзіцца, тут звычайныя людзі зямлі разгадалі тваю таямніцу і сусвету цябе аддалі. І як многія сэрцам чыстыя, што выходзяць з цемрай на бой, ты на працы згарыш калісьці, усё аддаўшы радзіме сваёй.